Присядьте, калі ласка. Запланавана ў нас зараз канферэнцыя перад адарацыяй, перад малітвай. Як і ўсе мінулыя часы, як мінулыя таксама сустрэчы нашыя тут у Браславе. І якой тэмай з вами асабліва сёння хачу дзяліцца, шчыра кажучы, па-чалавечы нават трошку аж сорамна, такой банальнай тэмай. Хлопцы зазвычай у такім выпадку кажуць, ну колькі можна, ўжо надаела. Тэмай любві Божай. Нікому не надаела з вас такая тэма. Але веру, што тэма важная, то есть неяк там у малітве наш Господь таксама там неяк паказваў, што эта тэма важная. Хаця па-чалавечы можа і банальная. Чаму важная? І чаму ніколі не будзе дастаткова гаварыць пра любоў Божую? Таму што калі гэты момант не працуе, калі няма ў сэрцы веруючага чалавека любві да Господа нашага, то няма нічога. Можа быць, што я сам здзіўляюся часам такой нейкай сваёй інтуіцыі. Людзі расказваюць пра свае праблемы, людзі распавядаюць пра свае беды, і як яны многа моляцца, і як нічога не вырашаецца. І часам слухаеш людзей і разумееш, што дзіўна, няма нават за што зачапіцца. Нібыта людзі ў касцёл ходзяць, у царкву ходзяць, нібыта нешта прабуюць рабіць. А ў мяне часам асабіста такое адчуванне, што нават не ведаю, за што зачапіцца з людзьмі. Такое ўражанне, што маліся ты хоць 24 гадзіны на суткі, немногае памяняецца. Ад тваіх малітваў можа немногае памяняцца. І это нейкі мой такі асабісты вопыт. Чаму часта так ёсць, што няма за што зачапіцца? Таму што калі у сэрцы веруючага няма любві да Господа, то нашыя ўсе практыкі рэлігійныя, яны становяцца такімі толькі знешнім пакланеннем. Все адно, як, не ведаю, як чалавек памірае, у яго нібыта ўсё ёсць там, на месцы і цела, і галава, і рукі, і ногі, але толку з гэтага вялікага няма. І нешта падобнае адбываецца з намі. Можа быць, што гэтых практыкаў рэлігійных многа, і традыцый нашых многа, і таго і сяго многа, але сэрца не гарыць па дзелам Божым, па справам Божым. І не ведаеш нават за што ўзяцца. Менавіта таму недзе Господь паказвае мне асабіста чарговы раз пра гэтую тэму казаць. Важнасць любві да Господа. З гэтага ўсё пачынаецца. Напэўна, памятаем гэтыя моманты ў Пісанні, у Бібліі, калі Езуса задаюць пытанне, якая запаведь найбольшая? І Езус гаворыць, найбольшая запаведь – гэта полюбі Бога твайго ўсім сэрцам, разумам і душою. Езус паказвае як нешта такое фундаментальнае. У пасланні да Галатаў апостол Павел кажа, бо ўвесь закон спаўняецца ў адным – любі бліжняга свайго як самога сябе. Апостол Павел некалькі разоў пра гэта пакажа, што закон Божы, ён вырастае з гэтай тэмы любві. Яны паміж сабой пераклікаюцца, тэма любві да Бога, любві да чалавека. Па-свойму мяне Господь вучыў гэтай тэме, насколькі яна важная. Некалькімі гісторыямі з вами буду дзяліцца, нехта з вас чуў, магчыма. Аднойчы такая гісторыя адбылася, я сустрэўся з такім здзіўным чалавекам, сам здзіўляюся, як так аказалася, што я там быў, але пазнаёміўся з адным такім вядомым матацыклістам, байкерам. І слова за словом мы з ім пачалі размаўляць. Я быў у шоку ад таго спосабу жыцця, якім жыў гэты чалавек. Ён там сябе называў адзінокі воўк, у яго няма сям'і, і всякая такая дзіўная філасофія байкера.
То есть ни кола, ни двора, вот только мотоцикл, туды поехал, там приехал и так далее. Сегодня одна женщина, завтра другая. Меня здивила одна рэч, что он мне рассказывал про свое абсолютно такое непутевое жыццё, безлаберное, неморальное. А я его слухал, и мне не было чего ему сказать. Меня это здивило. По идее, повинен вот почать ему капать на мозги, что ты робишь, покайся, та-та-та-та-та. А я разумею, что я молчу просто. Слухаю его, и вот так вот мовчки и пайшоў. Меня это вельмі стало непокоить, да. І я зразумеў, чаму я нічога не мог яму сказаць. Таму што проста ў яго не было веры. Вот ён не мог поверыць, што Бог для яго мае нейкі план, што Бог для яго нешта важнае мае. Вот проста ў яго не было гэтай веры. А чаму гэтай веры няма? Чаму чалавек не можа даверыцца, што Бог мае для цябе добрыя парады, саветы? Чаму чалавек не можа даверыцца? Таму што не пазнае любві Божай. І я проста ў той момант, на дзіва для сябе, я проста маўчаў і разумеў, да, што я нічога пакуль што не магу зрабіць, да, таму што ў гэтым чалавеку ён не пазнаў, што Бог любячы. А раз ён не пазнае, што Бог любячы, значыць, ён не можа гэтаму Богу даверыцца. І ён жыве сваімі паняццямі. І мне з ім нават няма пра што размаўляць. І от пасля гэтай гісторыі як бы я часто стаў задумвацца над тым, як мы часам на сілу людзей прабуем змяніць. Мы ім капаем на мазгі, мы ім даказваем, чаму яны не ходзяць у касцёл, чаму яны не спавядаюцца, чаму яны не робяць таго і сяго. Да, і мы такімі становімся рэлігійнымі тыранамі. Ведаеце, я ўжо сустракаў такія гісторыі, калі Гасподзь проста нават паказваў некаторым людзям: лепш не гавары пра мяне болей. Лепш не гавары, таму што знеахвоціш да ўсяго. Всё пачынаецца з любві да Господа. Это благодать Божия, это милость Божия, которую трэба вымаліць, пазнаць недзе, а не з таго маралізатарства: ты павінен хадзіць, ты павінен то рабіць, ты павінен сё рабіць і так далее. Пасля гэтай гісторыі, такой дзіўнай размовы з гэтым байкерам, мяне это ўсё так непакоіла. І это было ў суботу, гэтая сустрэча была. І пасля я ішоў у турму, я хожу ў 12-ю калонію, як там ведаеце многія, ўжо 11 гадоў хаджу. І я ішоў у гэтую калонію, і мне вот просто так хацелася гэтым людзям занесці любоў Божую, но я не ведаю, як это зрабіць. Ведаеце, мне не так просто про любовь рассказывать Божию, я не ведаю, як это рассказывать. Тут бы самому выстоять, не засомневаться, что Бог любит, да? А тут еще другому доказать. Я памятаю, шел вот и думал: Господи, вот мне так хочется занести хоть трошку Твоей любви. Я уже не хочу ничего тлумачить этим зэкам, этим бандитам. Мне уже надоели там все это разные там такие истории. Вот просто хоть трошку, як занести Твоей любви. У меня созрел таки план. Я буду спевать одну песню, одну про любовь Божию, и верю, что когда я буду спевать и молиться этой песней, что Дух Святый проявит свою силу. Я не збирался никому ничего доказывать, просто вот хотел спевать эту песню и верю, что Дух Святый, вот не я, а Дух Святый здольны нечто зрабіць. И когда на наступный день я пошел в колонию, я взял гитару, стал спевать эту песню, так закрыл вочы, не ведаю, может, меня там зэки разозлили, что не хотел на их глядеть там, да. То есть я закрыл вочы, спевал эту песню и перестал спевать после того, как почуў, як нехта на зале наўзрыд пачаў плакать. Зэки никому не хлопают, как правило, не плачать. Это не принято, это турма. Ты не можешь принизиться перед іншими, это зусім іншы характер вось гэтага асяроддзя. И тут я бачу, як чалавек такі, я открыл вочы, он просто лежал на скамейке и увесь тросся, и он моцна-моцна плакал. Да? И человек таки в этих кругах, таких бандитских, зоновских, авторитетный по-своему. И я перестал спевать, этот человек поднялся и сказал: я ніколі так не адчуваў присутности любви Божией, как в этот момент. Я адчуў, что он меня любит. Я поверил у тое, что он меня любит. Мне, памятаю, это так здзівіла. Я тады выразна ўбачыў, што такое Святы Дух. Хто такі Святы Дух? Да.
что не слово человечее меняет думки людей, да, а Бог мае такую силу, да, вот он может так проявить свое деяние. Памятаю, я эту историю не раз уже рассказывал, часто рассказывал. Мне часом молодь кажа, а что вы за песню там спевали, да? Я тогда хочу сказать, мои вы дорогие, вы думаете, это от песни залежит? Что мы зараз заспеваем эту песню и точно так же повторится эта история? Не от песни это залежит, не от словов, не от конференции, а от силы Святого Духа. Разважаючи на всю эту тему любви Божией, вот мне выразно малюется такая простая схема. Жыццё человека верующего без любви до нашего Господа, оно мертвое. Гэтыя практики немногое нам дают. І такое жыццё нікога не вабіць. Але для того, каб навучыцца любіць Господа, найперш мы павінны самі зразумець, што мы любімыя ім. І гэта не проста словы, да, то есть ты павінен усім сэрцам, разумам, духам сваім это адчуць, да, што ты любімае дзіця Божае. Кім бы ты не быў і якія б ты грахі не рабіў, да, што б табе там не здаралася. У выніку пазнанай любві Божай мы адкрываемся на Господа і пачынаем яго любіць. Некалькі тэкстаў на гэтую тэму. У першым лісце Яна мы чытаем: «Умілаваныя, будзем любіць адзін аднаго, бо любоў ад Бога, і кожны, хто любіць, народжаны ад Бога і ведае Бога. Хто не любіць, той не ведае Бога, таму што Бог ёсць любоў. Любоў Бога да нас адкрылася ў тым, што Бог паслаў у свет Сына Свайго адзінароднага, каб мы жылі праз Яго. У тым выявілася любоў, што не мы полюбілі Бога, а Ён сам полюбіў нас і паслаў Свайго Сына, як уміласціўленне за грахі нашыя». Бачыце, што нам кажа апостол Ян? У тым любоў Божая праявілася, што не ты полюбіў, а Ён полюбіў, паслаў Свайго Сына, і ты прабуеш яму на гэта адказаць любоўю на любоў. І другі тэкст, таксама з Евангелія ад Яна. Это размова з Нікадэмам. «Бо так полюбіў Бог свет, што аддаў Сына Свайго адзінароднага, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. Бо не паслаў Бог Сына Свайго ў свет, каб судзіць свет, але каб свет быў збаўлены праз Яго». Для мяне асабіста тэкст гэта даволі банальны, я яго часта чую, але што важнае ў гэтым тэксце? Апостол Ян нам кажа, што Бог паслаў Свайго Сына ў свет, таму што полюбіў свет. Разумееце? Не асобных людзей, асобна ўзятых. Мяне, цябе, там, ці яшчэ некага. Свет полюбіў. Вось гэтых людзей, такіх подлых, такіх безлаберных, придушыў бы, здаецца, некаторых, да? А вот ён узяў, полюбіў. І ў гэтым момент важны, да? Апостол Ян паказвае, ён полюбіў свет. І гатовы быў заплаціць агромную цану у выніку гэтай любві. І ў сувязі з гэтым узнікае другое пытанне. Калі Бог полюбіў свет і кожнага чалавека, а не толькі добрых і выбраных і правільных, а полюбіў увесь свет, то чаму гэты свет не здольны прыняць любві Божай? Чаму не прымае? Чаму вот нехта пазнае любоў Божую, а нехта не пазнае? Чаму нехта абыякавы да гэтай тэмы? Яго это ніяк не кранаецца. Ён жыве сваімі там нейкімі прынцыпамі. Вот Бог полюбіў усіх, да? Чаму толькі для малой часткі грамадства гэта мае нейкае значэнне? А для большасці это ўвогуле пустая тэма. Прабуючы адказаць на гэтае пытанне, зноў жа ж, даруйце за, здавалася, банальная рэч, але ў Бога няма нічога банальнага. І гэты адказ шукаю ў вядомай нам прыпавесці пра блуднага сына. У Евангеліі ад Лукі, у 15 раздзеле, мы чытаем гэтую прыпавесць, там шмат розных тэмаў. Я ўсяго на некалькі момантаў хачу звярнуць увагу. Чуем пачатак гэтай прыпавесці. «І сказаў Езус: у аднаго чалавека было 2 сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: Ойча, дай належную мне частку маёмасці.
і той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё, ад'ехаў у далёкі край і там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі выдаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. З якога моманту пачынаецца праблема гэтага сына, малодшага? З таго моманту, калі ён прыходзіць да бацькі свайго, это вобраз, канешне, Отца Небеснага, і кажа: «Аддай мне тое, што мне належыцца, маю частку, і я сам распараджуся, што мне з ёй зрабіць». Вось гэта вот пачатак ягонай трагедыі. І задаючы сабе пытанне, чаму, што дзеецца з намі, чаму мы не прымаем любві Божай, вот Бог любіць усіх, чаму мы не прымаем любві Божай, адказ адразу, які хачу даць, гэта грэх, а асабліва грэх самадастатковасці. Вот это вот жаданне самому распараджацца сваім жыццём. Паглядзіце, што менавіта так грашылі Адам і Ева, калі іх спакушаў сатана. Вы будете, як Бог, ведаць, што ёсць добро і зло. Вы самі разберэцёся, што вам лепшае. І тады Бог становіцца проста непатрэбны. Да? То есть ты сам гаспадар свайго жыцця. Вазьмі яго ў свае рукі і сам зрабі, як табе хочацца. Да? І вось за гэтым, паводле прыпавесці, да, за гэтым жаданнем распараджацца маёмасцю, заўважце, да нейкага моманту гэта малодшы сын жыў у доме айца, і яму ўсё было добра. Яму не надо было быць хазяінам свайго жыцця. Яго ўсё уладкоўвалася там. Яго ўсё задавальняла. І ў нейкі момант вось гэты д'ябал, бо это толькі ён, ніхто іншы, ён пачынае так каварна падшоптваць: «Не, табе, дарагі мой, нечага не хапае. Ты па-свойму, калі ласка, зрабі». Хто гаспадар свайго жыцця? Да? А д'ябал, калі спакушаў Адама і Еву, ён яшчэ казаў, ён яшчэ так подла проста казаў, што ведае Бог, што вы не памрыцё. Ён ад вас нешта ўтаіў. Ён нешта не так хоча. Да? Вы распараджаецеся сваім жыццём. Знаете, это настолько сур'ёзная спакуса на самой справе. Вось этот вот нехта трапна называе гэта грэх, ці нехта кажа нават дух самадастатковасці. Это вельмі канкрэтны дух, который спакушае. Распараджацца сваім жыццём. І як гэты дух самадастатковасці праяўляе сябе? Мы робім па-свойму, як нам здаецца, і нават у яго не раімся. Паглядзіце, цікавая рэч, што нават дзеці вырастаюць у сям'і, нам недзе хочацца дзеці задаць пытанне бацькам, ці хаця бы папярэдзіць іх: «Вот я хачу там і там вучыцца. Што вы думаеце? Благаслаўляеце мяне на гэта? Не благаслаўляеце? Хачу з тым жаніцца, за таго замуж выйсці, хачу ў той ці іншы горад выехаць». Да. То есть это нармальныя рэчы. Дзеці раяцца з бацькамі, просяць у іх парады нейкай. Да. І цяпер у адносінах да Бога, таго, хто стварыў гэты свет, таго, хто ведае мяне лепш, чым я. Вот я не ведаю сябе, увесь час здзіўляюся чарговым рэчам, которые ў сабе адкрываю. Ён ведае будучыню, ён ведае, што для мяне лепшае, ён ведае, да чаго мы ўвогуле ідём. Да. І паглядзіце, што мы яму, як правіла, пытанняў не задаём. Мы просто просім, каб ён нам, вот ідём на універсітэт і просім, каб благаславіў, ідём на работу і просім, каб благаславіў. Мы ў яго савета не пытаемся. Чаму? Таму што мы лічым сябе самадастатковымі. Мы самі справімся. А ты, Бог, просто за нами акуратненько ідзі. Цягніся там ззаду, да? То есть мы першыя, а ты за нами пойдзеш. Да? І вот гэты грэх, ён на самой справе адводзіць нас ад любві Божай. Чаму? Таму што мы перастаём яму просто верыць. Разумееце, вот этот вот шопот д'ябала, ён настолькі подлы, настолькі каварны, таму што ён шэпча, што Бог не такі добры, як табе здаецца. Ён не такі добры на самой справе. Ты лепей ведаеш, ідзе работаць, і з кім жыць, і як жыць, да, ты лепей ведаеш. Вот так шэпча д'ябал. І тэма на самой справе вельмі важная. Вот мы бачым гэты грэх у жыцці та малодшага сына. Ён кажа:
дай мне маю частку маёмасці. Асабіста я вельмі часта раю людям, што б ты не перажываў, што б з табой не адбывалася, якія б думкі не былі ў галаве, ніколі не сумнявайся ў тым, што ён добры і любячы. Пачнеш у гэтым сумнявацца, гэта пачатак катастрофы, рухнець усё. Часам людзі пытаюцца, я там кажу, пачынайце Біблію чытаць тое, сёе, людзі кажуць, нічого не зразумелі, гэта стары запавет жорсткі і так далей. Ведаеце, калі я чытаю Біблію і нешта там не разумею, мне здаецца, што Бог нейкі несправядлівы і неправы, то я тады сам сабе кажу, гэта ты, дуралей, неправільна нешта зразумеў, а ён добры, ён любячы. Ты не разабраўся, а ён не. Ён заўсёды добры і любячы. Як толькі пачнеш у гэтым сумнявацца, гэта пачатак усялякай катастрофы будзе. Ніколі не абвінавачвай яго. Ні ў справядлівасці, ні ў тым, што ён нешта не так з табой робіць. Ніколі не абвінавачвай. Насуперак сваім там думкам, эмоцыям і так далей. Не так даўно пачуў такую гісторыю, жанчына там недзе дзялілася вялікай трагедыяй, которая здарылася з яе сынам, там праблемы з наркотыкамі, праблемы з праваахоўнымі органамі, там і самога чалавека пабілі, і там бяздомным стаў, ну просто катастрофа. А яна шмат гадоў малілася, моліцца за зрэшты, это не адна нават гісторыя. Шмат гадоў малілася, моліцца там за навяртанне свайго сына. І я ў гэтай гісторыі бачу агромную любоў Божую. Агромную любоў Божую. Што менавіта так Гасподь дзейнічае. Да. То есть размовы не дапамагаюць, ласкавыя саветы не дапамагаюць, мацярынская любоў не дапамагае, да. Но але мама просіць, да, і Бог чуе эту малітву, ён па-свойму яе рашаюць. І нават у такіх катастрофах Бог любячы. Ведаеце, я сустракаў вельмі шмат людзей, которые переживали навяртанне у турме. Хто сур'ёзна перажываў навяртанне, это не ў тым моманце, калі людзі перасталі грашыць, а ў тым моманце, калі пазналі і паверылі, што Бог любячы. Я помню аднаго чалавека, я прасіў, каб ён напісаў яму сведчанне. І кажу, што напішы, як ты пазнаў Бога, любячага Бога. А ён мне кажа, отец Александр, вы хочаце, каб я напісаў вам у інтэрнэт пра то, як я забіў чалавека, свайго лепшага сябра, атрымаў вялікі срок і, дзякуючы гэтаму, пазнаў Бога? Вы хочаце, каб я пра гэта пісаў? Я падумаў, кажу, не, лепей не пішы. Але такая праўда. Да? То есть так, ну, у гэтым таксама праяўляецца любоў Божая. У гэтым праяўляецца любоў Божая. Ведаеце, я сустрэў, некалі вельмі ўразіўся, сустрэў аднаго чалавека, который пазнаў любоў Божую, як гэта страшна не гучыць, хвіліну пасля забойства. Ён забіў чалавека, да, і ён пазнаў пасля гэтага любоў Божую. Ён мог уцячы, ён нікуды не ўцёк. Ён застаўся, дачакаўся міліцыі, атрымаў сваіх 12 гадоў турмы, без амністыі, ад званка да званка. І ён, ну, у той момент вот пазнаў любоў Божую. Такія, здаецца, страшныя гісторыі, да, але вот пра што хочу сказаць, не дайце сябе пераканаць у тым, што Бог недобры. Ніколі не дайце, што б не адбывалася. Пачніце сябе так сумнявацца ў гэтым, да, это будзе руіна усяму іншаму. Другі момент, на што хочу вам з гэтай прыпавесці звярнуць увагу, па-свойму таксама мяне вельмі ўражвае ён, гэты момант, гэта тое, што айцец дазваляе свайму меншаму сыну адысці. Вот сабе задайте такое пытанне. Вот вы б дазволілі адысці? Вот ваши дзеці прыходзяць і кажуць, дай мне мой процент, мою маёмасць, там, мою долю кватэры, да, і мама, гуляй, калі ласка. І я сабе зраблю, што хачу. З нас, як правіла, ніхто не дазволіць. Уявіце сабе, задайце пытанне, чаму айцец спакойна, неспакойна, але дазваляе, каб сын адыходзіў. Чаму? А таму, што любоў не прымушае. Таму, што яна свабодная. Нам гэта цяжка зразумець этот момент. Да? Таму, што ў нашым разуменні, вот, чалавечым, людскім, да, нам
гэтымі эмоцыямі, вот мацярынская любоў, недавно для сябе адкрыў цікавую рэч, там недзе вычытаў, да, што мацярынская любоў у адносінах да дзіця адна з самых эгоістычных. Таму што, як правіла, мама не столькі нават пра дзіця думае, а думае пра тое, што мне добра з маім дзіцём, мне комфортна, мне выгадна, мои надзеі ў дзіцёнку спаўняюцца, да. Это лапачка такая бегае, там тое, сёе такі, да. За гэтым шмат эгоізма крыецца на самой справе. І гэты момант, ён такі цяжкі нам трошку для зразумення, да, вот як Отец дазваляе, мы не можем это зразумець, як Бог дазваляе нам зграшыць, як Бог дазваляе ўпасці так нізка чалавеку, адысці ад яго. А сутнасць у тым, што сапраўдная любоў вот Божая, не чалавечая, не плацкая, яна не змушае, да і нельга змусіць. Это выбор чалавека. Вот. Навучыцца любіць – это выбор чалавека. І паглядзіце вот на гэты вобраз меншага сына. Калі ён пачынае вяртацца, калі ў ім, кажа Біблія, узнікае патрэба, нужда. Біблія кажа, он по-руску, там прыгожа слова ў рускім перакладзе ўжываецца, он стал нуждацца. І вот дзе ўзнікае гэтая нужда, такая чалавечая, ему вот не хапае, там нейкія праблемы, ён там ужо ў грахах, у гэтых, вот, ён расчараваны сваёй самадастатковасцю, ён думаў, што ён сабе ўладкуе жыццё, адказалася, ні кроплі не выйшла з гэтага. То есть рухнулі ўсе планы ягоныя там громка. І ўрэшце у ім нараджаецца нужда. То есть я сам сабе жыццё не ўладкаваў, мне не выйшла. І ён пачынае нуждацца і вяртаецца да любві свайго айца. Ведаеце, розная нужда нас прыводзіць да Господа. Вось это нармальны момант, калі мы, як веруючыя, пачынаем мець патрэбу ў Господе. Не заўсёды это так праяўляецца, што вот у нас ёсць патрэба любві Божай. Не заўсёды мы это разумеем. Але гэтая нужда, як правіла, нас прыводзіць да Господа. Я памятаю, раскажу, для мяне это важная недзе гісторыя. Раскажу, як я пазнаваў свой час любоў Божую, як пазнаў тады ўсур'ёз першы раз. У мяне была простая нужда. Это были страхи, с которыми я не справляўся. Я вот жыў неяк там. І этих страхаў станавілася ўсё болей, яны не вырашаліся, яны былі бясконцыя, гэтыя страхі. Я прачынаўся, мне трэба было адразу ўспомніць, чаго ты баішся. Калі я не ўспамінаў, чаго я баюся, мне станавілася яшчэ горш ад гэтага. Калі ўспомніў, станавілася нармальна. Я часам прачынаўся і думаў, Господи, як бы это было б класна, каб я некалі не прачнуўся. Да, вот. Не то, што там, вот, там памёр, там, пакутуючы, там, да. Не, так вот узяў, не прачнуўся, да, і страхаў няма, і это класна. Знешне ўсё нармальна функцыянавала, я быў добрым хлопцам, вучыўся ў семінарыі, але тыя страхі, яны так мяне прыгняталі, і это было з году на год, усё мацней і мацней. Я нешта там прабаваў рабіць з гэтым, да. Там мае выхаваўцы ўзялі мяне, адправілі, думалі, што мне псіхолагі памогуць, да. Псіхатэрапію прайшоў свой час, сур'ёзную псіхатэрапію, ў псіхасаматычным цэнтры ў адным, за которые там вялікія нават грошы заплацілася. Ніхто не памог. І ўрэшце я зразумеў, куды мне з такой нуждой, да, вот хто мне вот гэтыя страхі ўвогуле рашыць, да. І я сустрэў людзей, которые мне расказалі пра Святога Духа. Ён можа рашыць, да. І вот з гэтай нуждой, патрэбай такой унутранай, да, которая не вырашалася на чалавечым узроўні, з гэтай нуждой я прыйшоў да Святога Духа. І Господь это рашыў. Вот аж не верыцца, вот, што можна, разумееце, вот, ці можа так быць, што ты мучаешься этими страхами 7 гадоў, 7, кожны дзень, а пасля аднойчы лёг спаць, прачнуўся, і іх няма. Вот со мной так сталася, да. І такую сілу мае Святы Дух. І вельмі часта розная такая нужда унутраная нас прыводзіць да Господа. Часам это расчараванне сабой, часам нейкія няўдачы чалавечыя, там, часам нехта сэнсу ў жыцці не можа знайсці, часам міра чалавек не мае, часам радасці не мае. Это розныя нужды.
Але калі мы ў сабе, вот як этот малодшы сын, адкрываем у сабе нужду, гэта такая магчымасць, да, каб пачаць усур'ёз вяртацца да Бога, да нашага Отца. Апошні момант, на што вам асабліва сёння яшчэ хачу звярнуць увагу, што Бог вельмі зацікаўлены, каб нам даказваць сваю любоў. Ён робіць у адносінах да нас, робіць гэта настолькі, насколькі гэта ўвогуле магчыма. Калі мы самі не будзем ні кроплі зацікаўленыя, да, у любві Божай, у тым, каб пазнаць яе, і ў тым, каб адказаць на гэтую любоў, калі ні кроплі нашай зацікаўленасці не будзе, то можете маліцца вы і каронкі, і ружанцы, да, это ўсё будзе да болі мёртвае і нічога ніколі не зменіцца. Калі хоць мінімум зацікаўленасці будзе, то Господь адказвае на гэтую нашу зацікаўленасць. Калі бачыць хоць мінімум вось нашай такой чалавечай патрэбы любві Божай. Была ў мяне такая знаёмая, дзяўчына так шукала нейкага спаўнення свайго жыцця, і яна паспрабавала даслоўна амаль што ўсё. Яна займалася чорнай магіяй, яна была ў акультізме, яна займалася прастытуцыяй, не для грошаў, а чыста для экстрыма там нейкага. Яна піла жорстка алкаголь, яна сядзела на наркотыках. Апошняе, чаго яна яшчэ не спрабавала, гэта рэкет. Яна паспрабавала рэкет, яна грабіла людзей, біла іх, да, і нідзе не знаходзіла спаўнення, вось, нідзе задавальнення такога не знаходзіла. І аднойчы яна сустрэла дзяўчыну, которая расказала ёй пра любоў Божую. Да. І вось гэтая, я пазнаў уже як веруючай, гэтую сваю знаёмую, яна кажа, адбыўся такі вечар, калі я проста прыйшла дамоў, я забылася, як увогуле маліцца, толком ніколі не ведала. Я просто стала на калена і сказала, Господи, калі ты ёсць, то вот гэтага мне менавіта не хапае. Я гэтага пастаянна шукаю, да, і ніхто мне нічога даць не можа. І Господь ёй даў это ў адзін момент, вот просто раз і ўсё. Ніхто за яе не маліўся, не хадзіла яна ні на якія адчуванні, вот просто недзе там дома прыкланіла калена, мінімум адкрылася у сваёй нужде, да, і Господь ёй усё даў. Я ўпэўнены, што Бог вельмі зацікаўлены ў тым, каб нам даказваць сваю любоў. Але Ён гэтага адназначна не будзе рабіць, калі мы самі не адкрыем такую патрэбу. Пазнаць Яго любоў, быць любімымі ім. Зараз у нас будзе адарацыя на свяцейшага сакраменту, будзе малітва праслаўлення. Запрашаю, каб не быць такімі слухачамі, пасіўнымі. Можа, вы гэтых спеваў не ведаеце. Слухайце тое, што спяваем у сэрцы, насколькі можаце, адкрывайце сваё сэрца перад Езусам, прысутным на свяцейшым сакраменце. І вельмі заахвочваю вас, прасіце аб міласці Божай. Проста для сябе прасіце. Слаўце Господа, дзякуйце, забудьце пра нейкія там праблемы, за которые моліцеся там нон-стоп, без перапынку. Просто прасіце аб міласці Божай для сябе. Так вельмі вас заахвочваю. Зараз заспяваем песню да Духа Святога і будзе выстаўленне на свяцейшага сакраменту. Позови, я услышу, позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли.
моем сердце. Ты зажег свой огонь. Я хочу, мой Бог, идти за тобой. Позови, я услышу. Позови, я пойду. За тобой, мой Бог, до края земли. Ты всегда в моем сердце. Ты зажег свой огонь.